Микола Хвідарович, Барсік. Як на нашага кота ды напала глухота, не выходзіць з хаты, спіць і спіць мурзаты. Людзі кажуць на двары, Барсік ваш зусім стары, ён мышэй не ловіць, мабыць, нездаровы, а нам Барсіка шкада. Мама кажа, не бяда, хай ляжыць на печы, мы яго падлечым, будзе летам і зімой піць ён цёплай сырадой, стане ён здаровы. Барсік тыя словы чуе, ды ў адказ маўчыць, вочы леніцца адкрыць, пра што кажуць, знае, хвосцікам матляе.